Як трывога, дык да Бога. Што здарылася і да чаго Лукашенка рыхтуецца, што нават у Бога пачаў верыць. Распавяду ў навінах з будучыні. З вами Ольга Старасціна. Вітаю і запрашаю. Диктатура всегда приводит к какому-то поражению, краху. У Александра Рыгоровича затрысліся паджилкі. І не толькі. Если ты диктатор, надо быть очень аккуратным и осторожным. З дзвюх прапановаў бацькі Коля выбраў трэцюю. Собственные ощущения, я вам как президент говорю, они иногда могут не туда завести. Няўжо бязбожнік увераваў і раскаяўся? Господь меня надоумил. Лукашенко придумаў адказнасць за свае грахі ускласці на Бога. Он мне всегда подсказывал. Наверное, он. Мне не очень много осталось жить. Прэзідэнцтва з сабою магілу не забярэш. Что после меня останется? Лукашенко напаследак задумаў новую рэформу. Светлое будущее не за горами. Што з намі размаўляць? Хто мы такі, каб нам нешта тлумачыць? Пра будучыню Беларусі, а значыць і нашую з вамі, Лукашенко апавёў амерыканцу, які працуе на расійскім прапагандысцкім тэлеканале. Намаляваная карціна будучыні беларусам наўрад ці спадабаецца. Я думаю о будущем. Я не вечный. Завтра, послезавтра меня не будет. Уласна на гэта беларусы і разлічваюць, што Лукашэнкі ўжо хутка не будзе. Я об этом много думаю и уже с некоторыми специалистами посоветовался, как жить дальше. Яму б са святарамі параіцца, пракурорамі і псіхіятрамі. Каб пакаецца і паспець нешта яшчэ паправіць. Але ён, як высвятляецца, раецца пра тое, як пасінелымі пальцамі ўладу трымаць. Нам надо серьезно подумать над управлением страной, может даже провести реформу управления государством. Рэформу кіравання дзяржавы Лукашенко правёў гадоў 30 таму, фактычна адразу, як прыйшоў да ўлады. Все, президента бы не было. Только ваше еще терпение в целом по стране и доверие позволяет мне находиться у власти. Так дзяржава перастала жыць паводле законаў, а стала функцыянаваць паводле паняццяў, якія Лукашенко назваў справядлівасцю. Я с абсолютно бедной семьи, я видел море несправедливости и навсегда для себя решил, что в основе моей политики будет лежать борьба за справедливость. 30 гадоў Лукашенко аднаўляў справядлівасць, шчодра надзяляючы сваю сям'ю рэзідэнцыямі, высокімі пасадамі і заробкамі, самымі доходнымі бізнесамі. Обогатились прилично. Этим путем и мы шли. На сегодняшний день у меня все есть. Я президент. Калі справядлівасць адноўленая, кішэні набітыя, улада бязмежная, то што яшчэ рэфармаваць? Мне не очень много осталось жить. И если я не буду президентом, то прэзідэнтам стане нехта іншы, хто захоча або паводле закону, або паводле справядлівасці вярнуць прысабечанай сямейкаю Лукашэнкаў. Все, что нажил непосильным трудом, все же погибло. Таму незмяняльны і задумаў новую рэформу, каб уладу і нажытае непасільнаю працай у надзейныя рукі перадаць. если только это будет возможно, с большим удовольствием. Першы крок да транзіту ўлады Лукашенко ўжо зрабіў, стварыўся беларускі народны сход, чальцы якога у адрозненні ад народу гатовы як скажуць, так і галасаваць. Таму наступным крокам стане адмова ад усеагульных выбараў і наданне ОНС права абіраць прэзідэнта. Ваш сын или другой человек. У всех в стране будет возможность стать следующим лидером Беларуси. З магчымасцямі, як і са справядлівасцю, у лукашэнкаўскай Беларусі праблемаў няма. В равных условиях, что мой сын президента, что других. Усе могуць, як Мікалай Лукашенко, але магчымасцямі чамусьці не карыстаюцца. Он поступил в Пекинский университет, один из лучших университетов мира, где преподают на английском языке. Но он к этому стремился. Усе могуць стаць і прэзідэнтамі, толькі чамусьці не імкнуцца. Поэтому я хочу, чтобы вот такая Беларусь была сохранена. У кого-то больше возможностей, у кого-то меньше. А ў Лукашэнкаў бязмежныя магчымасці прызначаць сябе. Значит, светлое будущее не за горами. А як вы лічыце, ці пойдзе Лукашенко на адмену усеагульных выбараў і абранне Колі прэзідэнтам на так званым усебеларускім народным сходзе? Пішыце ў каментарах пад відэа на YouTube-канале Белсат Лайф, ды не забывайцеся ставіць лайкі, для нас гэта важна.
На чым трымаецца эканоміка Беларусі? На доходах людзей, якія шмат працуюць, але не шмат зарабляюць за сваю працу. Аднак проста таннай працоўнай сілы ўладам мала. Яны прыдумляюць для беларусаў усю новую і новую бясплатную працу. Субботник. А что это такое? Вечеринка, что ли? Трудиться будем. Але бясплатна працаваць, на думку начальства, мала. Беларусы мусяць яшчэ і радавацца гэтаму. З песнямі і танцамі трэба ў свой выходны дзень рабіць тое, што рабіць мусяць прадстаўнікі іншых прафесіяў з выкарыстаннем тэхнікі і за годны заробак. Але навошта плаціць? Улетку касіць, увосень лісце збіраць, узімку снег раскідваць, увесну пясок прыбіраць. А ўсё дзеля чаго? Дзеля яго. Частку грошай, што не даплачваюць або ўвогуле не выплачваюць беларусам за працу, нам паказваюць як дасягненне Лукашэнкі. І яно настолькі вялікае, што увекавечыць яго трэба ў велізарным музеі. Помещение самое большое, из аналогов в Беларуси никогда не было, и в БССР никогда не было. И это можно сравнить только с национальными музеями в Таджикистане, Казахстане, но в Беларуси он будет несколько больше. І ўнутры ўсё мае быць лепш. Лукашенко заклікаў не экономіць. Потому что, во-первых, скупой платит дважды. Ну, уже один раз надо сделать, чтобы избежать всякой критики. Чужымі грашыма распараджацца проста. На іх, напрыклад, можна закупіць новенькую вопратку, каб правадыры ягонай світа маглі пакрасавацца гадзінку перад камерамі. Можна набыць новыя палівачкі і рыдлёўкі, якія Лукашенко адзін раз возьме ў рукі для добрага кадру. Ну что, Коля, ты будешь дерево держать или засыпать землей? Буду сажать. «Буду саджаць», – сказаў Коля, які даўно ўжо не з'яўляўся на розных татавых імпрэзах, але не прапусціў магчымасці пакрасавацца ля будынку, што мусіць будучым пакаленнем дэманстраваць веліч лукашэнкаўскага рэжыму. Абцентруй. Вось і ўся праца на суботніку сямейкі Лукашэнкаў. Яму выкопал, дерево поставил. Простых жа людзей, якія ў суботні дзень напрацавалі 18 мільёнаў рублёў для аздаблення лукашэнкаўскага музею, ні да будынку, ні да так званага народнага абранніка за кіламетр не падпусцілі. Але ён і так пра беларусаў паклапаціўся. Смотри, чтоб тут лишнего штата у тебя не было. А то мы понасобирали людей, некому корову доить. Лукашенко лепш ведае, дзе нам працаваць і колькі зарабляць. А яшчэ лепш, каб бясплатна працавалі. Або, як ён кажа, валанцёрылі. Надо лучше привлекать волонтеров. А як вы ставіцеся да выкарыстання ўладамі дармовай працы людзей? І чаму мы працуем, а куды пойдуць нашыя грошы, вырашае ён. Пішыце вашы меркаванні, калі для вас гэта бяспечна, пад відэа на YouTube-канале Белсат Лайф, ды ў акаунтах навінаў з будучыні ў Тыктоку ды Інстаграме. Раней казалі, хутка растуць чужыя дзеці. Цяпер жа можна з не меншым здзіўленнем казаць, як хутка развіваюцца чужыя робаты. У Пекіне прайшоў ужо другі паўмарафон з удзелам гуманоідных робатаў. Літаральна за год робататэхніка зрабіла велізарны скачок. Сёлета колькасць камандаў вырасла з 20 да больш як 100. Амаль палова робатаў прайшла 21 кіламетр самастойна, без сталага дыстанцыйнага кіравання. Калі лета шмат якія машыны падчас забегу гублялі рукі і ногі, спыняліся, не даходзілі да фінішу, то цяпер робаты не проста дабеглі. Некаторыя з іх аказаліся хутчэйшымі за людзей. Першым да фінішу прыйшоў робат кампаніі «Гонар». Ён прабег паўмарафон за 50 хвілінаў 26 секундаў, што на 7 хвілінаў хутчэй за нядаўні сусветны рэкорд сярод людзей. Мы з каманды «Гонар» Цітьянь Дашэн, і сёння для нас вялікі гонар заняць першае месца. За гэтым вынікам упартая праца ўсёй нашай каманды. Інжынерам іншых камандаў яшчэ ёсць што ўдасканальваць. Частка робатаў падала, спынялася і патрабавала дапамогі тэхнікаў. Але і так відавочна, што робаты больш не выглядаюць цацкамі. Яны ўжо не на старце будучыні. Яны сапраўдныя ўдзельнікі гонкі, дзе людзям трэба пастарацца, каб папярэдзіць іх. Вы калі-небудзь сутыкаліся з тым, што людзі кажуць нібыта пра адно і тое ж, але ўяўляюць розныя рэчы. Праз гэта пазней узнікаюць канфлікты і нават пратэсты супраць плану ўладаў, які хочуць пабудаваць важны аб'ект, а мясцовыя жыхары не хочуць такога суседства.
Мы ўжо прызвычаіліся да тых зручнасцяў, што дае інтэрнэт. Нашыя патрэбы ў ім увесь час растуць. Да таго ж распачынаецца эпоха штучнага інтэлекту. Для захавання і апрацоўвання велізарнай колькасці інфармацыі неабходныя магутныя серверы. Месцяцца яны ў дата-цэнтрах. Калі людзям кажуць, што ў іхнай мясцовасці пабудуюць цэнтр апрацоўвання інфармацыі, яны ўяўляюць нешта накшталт камп'ютарнай залы ці сервероўні ў офісе. Але сучасныя дата-цэнтры – гэта практычна індустрыйныя гарады. Спачатку многія казалі, нам патрэбны штучны інтэлект, камп'ютары, але ніхто не ўяўляў сабе маштабу таго, што збіраюцца пабудаваць. У акрузе Дехелп, што ў штаце Джорджыя, плануюць пабудаваць дата-цэнтр, плошча якога як 17 футбольных палёў. Мясцовыя жыхары адказалі гучным «не». Я человек сталого ўзросту, і все, што не дапамагае здароўю, шкодзіць нам. Гэты дата-цэнтр будзе занадта блізка да нашага раёна. На першы погляд выглядае, што людзі супраціўляюцца прагрэсу, але мясцовыя жыхары звяртаюць увагу на экалогію і шум. Такія цэнтры спажываюць мільёны літраў вады для астуджвання і працуюць на магутных дызельных генератарах па выпадку збояў. Шум чуваць далёка. Палітыкі кажуць пра новыя працоўныя месцы, але насамрэч у дата-цэнтрах працуе нешмат людзей. Дата-цэнтры ёсць і ў Беларусі, у планах уладаў ствараць новыя. І тады таксама паўстане пытанне, дзе іх будаваць, хто атрымае з гэтага карысць, а хто наступствуе. А галоўнае, ці прыслухаюцца беларускія ўлады да меркавання жыхароў, як гэта зрабілі ў штатах Вірджынія ды Орэган, ды адмянілі будоўлю. Жыхары акругі Дехелп настроеныя прымусіць улады перанесці праект. У нядзелю 40-я гадавіна чарнобыльскай катастрофы. Гэта дата не толькі напамін пра вялікі боль, але і сур'ёзны урок для ўсіх нас. Каб будучыня была лепшай, ужо сёння трэба думаць пра адказнасць за ўсё, што мы робім. Трэба кіравацца праўдаю і клопатам пра людзей. З вамі была Вольга Старасціна. Да сустрэчы праз тыдзень.